Конева Валерыя, «Роздум аб вайне». Гады праходзяць, час мінае, а чалавек далей жыве, жыве і часам забывае аб самым страшным, аб вайне. Даўно ўжо залпы адгрымелі, мы палюбілі цішыню, і тыя дзеці пасівелі, што нарадзіліся ў вайну. Вайна ўсё ж дарослых справа. Прычым тут дзеці, юнакі? Вы здабылі радзіме славу, вайну пракляўшы на вякі. Жыццё адмерала нямала няшчасця, гора і бяды. Вайна вас болем аб'яднала, не залячылі ран гады. Падлетак не адзін загінуў, усюды плач, стогн, слёзы, кроў. І маці плача зноў аб сыне, не вернецца сынок дамоў. І лёс быў не адзін скалечан, забіта не адно дзіцё. Ваш подзвіг, людзі, будзе вечным, бо подзвіг ваш усё жыццё. Вы ваявалі, галадалі, вы без бацькоў адны раслі. І як бы вас не катавалі, вы патрыётамі былі. Цяпер усім хапае хлеба, бо мы жывём у мірны час. Не помнім мы, што помніць трэба, падводзіць часам памяць нас. За мірныя у сонца промні, удзячны тым, каго няма. Клянёмся мы, што будзем помніць цябе, праклятая вайна.